Вайна прыйшла на Беларусь ранкам 22 чэрвеня 1941 года. Яна ўвайшла ў дамы і змяніла лёсы мільёнаў людзей. Першымі прынялі на сябе ўдар абаронцы Брэсцкай крэпасці. Выстаўка ў музеі – гэта даніна памяці ўсім вядомым і невядомым героям, працаўнікам тылу і тым, хто выжываў на акупіраванай зямлі. І адна з самых трагічных і страшных старонак той вайны – стварэнне канцэнтрацыйных лагераў на тэрыторыі Беларусі, Германіі і еўрапейскіх краін. Нямногім удавалася з фабрык смерці выйсці на волю. На нашей выставке представлена цепочка для карманных часов из волос узника концентрационного лагеря Бухенвальд. В этом лагере погибло более 50 тысяч человек, находился он на территории Германии. И в ходе войны на узниках лагеря испытывали вакцины, их убивали непосильным трудом и голодом. Эта цепочка попала к нам в музей в 60-е годы. Ее передал Лев Конан, муж главного хранителя музейных фондов музея. Он был одним из узников концентрационного лагеря. Сёння зусім мала засталося ўдзельнікаў і відавочцаў вайны, якія могуць расказаць пра падзеі вогненнага ліхалецця. Але ёсць маўклівыя сведкі, музейныя экспанаты. На выставе не застаецца незаўважанай і экспазіцыя з ваенных паштовак і пісьмаў, якую прадаставіў музею Александр Макейчык з асабістай калекцыі. Салдацкія трохкутнікі пераадольвалі тысячы кіламетраў, каб трапіць да адрасата і захоўваюцца ў многіх сем'ях, як дарагія рэліквіі, перадаюцца унукам и правнукам. Как сказал кто-то из поэтов, поколение, прошедшее войну, оно ее чувствует, но не понимает. Поколение, пришедшее после войны, они ее понимают, но не чувствуют. И почтовые открытки, они, пожалуй, лучше всего отображают принцип понимать и чувствовать. Потому что понимаем мы войну через агитацию, которая изображена на почтовых открытках. Это, пожалуй, самое массовое средство агитации было. А прочувствовать войну помогают те строки, которые написаны на этих почтовых открытках. И это самое ценное, на мой взгляд, что там есть. Кожны экспанат музея – гэта асобная гісторыя пра той ці іншы эпізод вайны. Медыцынскія хірургічныя інструменты, абутак вязня канцлагера, зброя, баявыя ўзнагароды ветэранаў. Яны дапамагаюць адчуць падзеі вялікай айчыннай тым, хто вырас пад мірным небам. Арганізатары аформілі выставу ў храналагічным парадку ад чэрвеня 1941 да пераможнага мая ў 45-м. Тэма вайны была і застаецца аб'ектам даследавання для гісторыкаў, краязнаўцаў, вучоных, літаратараў. Работнікамі пракуратуры краіны праводзіцца расследаванне фактаў генацыду насельніцтва Беларусі ў часы Вялікай Айчыннай і пасляваенны перыяд. Завершить мы нашу выставку решили детскими рисунками. Эти рисунки, они авторство учеников детской школы искусств, Геннадия колледжа искусств и других учебных заведений города Молодечно. Чтобы показать, как младшее поколение, как самые маленькие, уже наши современники, видят эти страшные события. Выстава ў музеі будзе працаваць да 27 мая. І моладзі, і дарослым ёсць аб чым падумаць у музейнай цішыні і ў чарговы раз падзякаваць у думках пакаленню пераможцаў. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.